Вітаю цябе! Прапаную пачаць нашу работу з гульні, прыказка рассыпалась. З дадзеных слоў збяры прыкуску, растлумачы яе сэнс, націсні паўзу. Не маю 100 рублёў, а май 100 сяброў. Сяброўства і добрыя адносіны паміж людзьмі, галоўна ў жыцці, бо сябр падтрымае і выручыць у цяжкую гадзіну. А ці заўсёды так бывае? доведаемся про гэта у опояданиями колы Янчынки а тамму. Ты прочитаешь опоеданиями колы Янчынки аатаму и поразважаешь обзначении сяброства у жыцци человека. Бу учиться давать характерыстыку героем по их поводинах и учынках пораўновывать их, переказывать змест опоедания по пытах, а таксама удакладниш свои веды по разделе як ты до людей, Так і людзі да цябе. Звярні ўвагу на словы. Мусіць, магчыма, шкада пра нежаданне аддаць страціць няёмка, не непрыемна, цяжка. Уважліва паслухай пачатак тэксту і падумай, як будуць развівацца падзеі далей у гэтым апавяданні. Увага. А таму, Микола Яченко С метро володя и маня у лесдуць У грыбы мусить Ромка таксама ухапіў кожк д на вулицу И мяне возьмите Хадем кажа старыший зметрок что нам лесушка да ці что только не отставай ад нас, каб не згубіўся часам. Дообра поабцаў ромка не отстану Дались рукой подать, збегли ў лагчынку, прошли поклаце рэчку, уваллешник, заллешнікам на ўзгорочку сасоннік, у якім дзе-недзе бярозкі трапляюцца. Унізіш малады ельнік, сама баравіковы лес, Уся прама пашлі, Аромка бачком, бачком ды налева, рашыў прабегчы па тых мясцінах, дзены з бацькам раней былі. Вось і знаёмая каналка паўздароге ромка адразу крок прыцішу. Прыгнуўся крыху, пачаў уважліва заглядваць пад елакі, разрабаць прыжнятыя лісточки і аж уздрыну ад нечаканасці з-пад лапак выглядаў каранасты прагажун бараик ромко полябываўся ім не спяшаючыся зреззавы пакла у кошак ступіў некалькі крокаў яшчэ адзін азірнуўся вакол треці чавёрты подумай Як будуць развівацца падзеі ў творы далей Націсні паўзу Разгарнеп вучэбны дапаможнік на 127 старонцы уважліва дачыўтай апавядання да канца і адкажы на пытанні пасля тэксту націсні паўзу. Назаві дзеючых асоб гэтага апавядання, каго з герою ты хацеў бы лічыць сваімі сябрамі. Натісни паузу. Зметртро володя, маня і ромка дзеюча особое оповеддан а таму. Свамі сябрамі можна лічыць зметртрака, володі і маню, Бо яны сапраўдныя сябры ніколі не покінуть у беде, прыдуть на допоммогу. Дай характерыстыку ромку из метраку, корыстаючися словами, для даведок. Уважліва прочытай гэтыя словы и подумай. Якія якасці падыходзяць які да зметрака, а якія да ромкі? Націсні паўзул. Правер сябе: ромка, хітраваты, няўдзячны, падманчык, хвалько,нес сумленны, змметрок, дружалюбны, адказны, разумны, здагадлівы, высакародны. Прапану выканаць наступныя заданні. Перачытай яшчэ раз апавяданні мікоы Янчынкі, а таму і перакажы змест твора па пытаннях, націсні паўзу. Мы пазнаёміліся з апавядання мікола Янчынкі, а таму? Задуммайся, як бы ты паводзіў сябе на месцы з метрака. А на месцы ромкі, Які якія якасці ўласівы сапраўднаму сябру цісні паўзу. Правер сябе: сапраўдны сябар, добразычлівы, веры, сумленны, сціплы, тактоўны. Каб у цябе было шмат сяброў, прачытай і вывучы прыказкі на 128 старонцы вучэбнага дапаможніка, якія дапамогуць табе пазважаць аб значэнні сяброўства у жыцці чалавека націсні паўзу Прыказка, як ты да людзей так і людзі да цябе, найбольш падыходзіць да асноўнай думкі гэтага апавядання, і наш з'яўляецца назвай гэтага раздзела. У раздзелі, як ты да людзей такі людзі да цябе, ты пазнаёміўся з казкамі, жапкі і чарапаха ў Владдзіміра Караткевіча, Залатое сэрца Нна мыцяж, прачытаў цікавае павучальнае апавяданні добрая Фея, лідзі Арабей, а таму міколы Янчынкі, а таксама навучыўся выразна чытаць вершы вельмі ветлівы Мікіта, Эдзе агняць свет і сёння ў толе выхадны паўлюка пранузы. Правер свае веды параздзеле, як ты да людзей, так і людзя за цябе. На 129, 130, 131 и 132 сторонках учебного допоможника. Да поспеху у табе.